Договоры на оказание послуг по теплозабеспячэнні заключаюць з уладальнікамі кватэр у Віцебску. Што гарантуе договор? На Віцебшчыне пачалася масавая нарыхтоўка журавін. Спажыўкааперацыя і прадпрымальнікі актыўна закупляюць у насельніцтва карысныя ягады. Баскетбольная восень. Віцебск прымае Кубак Рэспублікі Беларусь сярод мужчынскіх каманд. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Больш за 200 аб'ектаў камунальнай, сацыяльнай і культурнай сферы пабудавана, рэканструявана і адноўлена падчас падрыхтоўкі да абласнога свята працаўнікоў сяла дажынкі 2018 у Верхнядзвінску. Жыхары горада атрымалі камфортнае жыллё, абноўленую сярэднюю школу і цэнтр культуры. У горадзе з'явіўся фантан і рэканструяваная набярэжная. Але сапраўднай жамчужынай у гэтым спісе стаў фізкультурна-аздараўленчы комплекс «Імпульс» з басейнам, які быў пабудаваны з нуля. Ажыятаж на набыццё абанементаў тут не зацікае некалькі тыдняў. У касу новага спартыўнага аб'екта выстройваюцца чэргі. Месячы падтрымліваюць сваю фізічную форму як на аматарскім, так и на профессийном узроўні. Уникальное спортивное сооружение, которое построено за год буквально. Вложено бюджетных средств 4 миллиона, около 4 миллионов. Шикарный тренажерный зал, оборудован современными тренажерным оборудованием, 120 квадратов. Также фитнес-зал 100 квадратных метров. Также спа-зона на первом этаже расположена, восстановительный центр. Это 2 сауны, хамам и финская сауна. И с комнатой отдыха, да. И на втором этаже у нас сам бассейн и зал для сухого плавания. Комплекс компактны і шматфункцыянальны. Заняткі ў ім распісаны па гадзінах. Так, басейн у першай палове дня будуць наведваць школьнікі, а ўвечары блакітныя дарожкі чакаюць усіх жадаючых. Сёлетні год выдаўся надзвычай багатым на ўраджай садавіны і лясных ягад. На яго лішках многія навучыліся добра зарабляць. Адных толькі яблыкаў спажыўкааперацыя ўжо назапасіла больш за 50 000 тонн. Зараз час нарыхтоўкі журавін. Для жыхароў сельскай мясцовасці добрая магчымасць папоўніць сямейны бюджэт. У якіх аб'ёмах буйнейшы нарыхтоўшчык краіны гатовы прыняць ураджаю насельніцтва, пацікавіліся нашы карэспандэнты. У аграгарадку Чапукі Міёрскага раёна пражывае крыху больш за 200 чалавек. Кожнага тут добра ведаюць прадаўцы мясцовага магазина. Нядаўна у гандлёвай кропцы ўкаранілі сістэму самаабслугоўвання. Пакупнікі задаволены. Яшчэ адзін плюс. Магазин дазваляе вяскоўцам зарабіць. Жыхары аграгарадка з задавальненнем здаюць яблыкі і ўжо рыхтуюць кошыкі для грыбоў. И везти никуда не надо. Продукцию, все можно принести на месте, сдать, получить деньги. На складзе гэтага магазина вялікая колькасць коробак з журавінамі. Каля месяца таму пачаўся сезон нарыхтоўкі карыснай ягады. На тэрыторыі Міёрскага раёна самае вялікае балота краіны – Ельня, якое спрадвеку славіцца багатым ураджаем журавін. І сёлетні год не выключэнне. Адна толькі раённая спажыўкааперацыя прыняла ў насельніцтва больш за 2,5 тонны дзікарослай ягады. Муж мой ходит на заготовку тоже журавин. В этом году мы заготовили не только для себя, но и немножко сдали. Это большое подспорье для нас. Ірына Рымко працуе спецыялістам па кадрах. У выхадныя жыхарка Міёраў таксама не адпачывае. Зарабляць на журавінах пачала 2 гады таму. Занятак хоць і клопатны, але ж прыбытковы. Вопытныя зборшчыкі здаюць журавіны мяшкамі. Навічкі прыносяць у вёдрах. Зараз нарыхтоўшчык прымае ягоду па 3 рублі 50 копеек. Гэта цана на рубель вышэй, чем на початку сезона. Прибыль хороший, можно хорошо заработать. 2 ведра могу собрать. Многие, конечно, на этом не останавливаются, собирают и больше. В выходные очень много людей. Несці цяжкія вёдры далёка не прыйдзецца. Магазины, якія прымаюць ягаду, знаходзяцца непадалёк ад балота. Усё часцей практыкуецца і выезд нарыхтоўшчыка да месца масавага збору. Так для людзей зручней. Разлік на месцы. Часта магазины прапаноўваюць узяць таварам. Гэта выгадна для гандлю. Частка журавін паступае на прылаўкі, частка для аб'ектаў агульнага харчавання. Лішкі ягад пойдуць на экспорт. За мяжой беларускія журавіны заўсёды ў цане. Заготавливали чернику, голубику, бруснику заготавливали, грибы. Есть заготовители выездные, которые объезжают дворы нашего района и близлежащий Браславский район. Нарыхтоўкай дзікарослай ягады займаюцца і прадпрымальнікі. У Глыбоцкім раёне шмат гадоў прыватнае прадпрыемства выпускае журавіны ў цукровай пудры. У год тут перапрацоўваюць да 30 тонн журавін. Невялікія коробачкі з карыснай ягады у якасці прэзента з Беларусі дадому прывозяць турысты. Человек, который вложил труд,
в это дело, и он, естественно, свой труд хочет продать как более выгодно. Ну, мы предлагаем более выгодные условия. Во-первых, мы частенько выезжаем навстречу тому сборщику. И второе, мы всегда держим цены выше, нежели другие закупщики. И платим сразу деньги. Працаваць прыватніку даводзіцца ва ўмовах жорсткай канкурэнцыі. Затое у людзей ёсць выбар, якому нарыхтоўшчыку аддаць перавагу. Галоўнае, няма праблем са збытам і са своечасовымі разлікамі за здадзеную прадукцыю. Інна Кіріенкова, Марына Рамановская, Михаил Хрыстафораў. Навіны Міёры Глыбокая. У чаканні цяпла ў кватэрах жыхары Віцебска атрымліваюць запрашэнне прыйсці ў ЖЭУ і заключыць дагаворы на аказанне паслуг па цеплазабеспячэнні для патрэб ацяплення і гарачага водазабеспячэння. Інфармацыйныя аб'явы размешчаны на пад'ездах жылых дамоў. Першыя дагаворы па новых правілах пачалі заключаць пару тыдняў таму. У дакуменце прапісаны правы, абавязкі і адказнасць бакоў, а таксама растлумачана сістэма разлікаў. Супрацоўнікі ЖЭУ патлумачылі, што форма паведамлення, жыроўкі і парадак аплаты паслуг для спажыўцоў застаюцца ранейшымі. А ў выпадку, калі спатрэбіцца кансультацыя або ў цеплазабеспячэнні ўзнікнуць збоі, уласнікі кватэры атрымаюць магчымасць канкрэтызаваць свае прэтэнзіі выканаўцу паслуг па дагавору. Договор необходим только лишь для одного, чтобы упорядочить непосредственно оказание данной жилищно-коммунальной услуги, это отопление и горячее водоснабжение. Общей схемы он не изменяет, оплата остается непосредственно через расчетно-кассовый центр, через так называемую жировку, это извещение на оплату жилищно-коммунальной услуги, и просто определяет данным договором порядок оказания этой услуги. А именно, кто поставляет непосредственно тепло до дома, в дом и с кем непосредственно рассчитывается население. Ацяпляльны сезон у Віцебскай вобласці пачаўся 28 верасня. Першымі пачынаюць абаграваць установы аховы здароўя, сацыяльнага забеспячэння, школы, садкі, музеі і бібліятэкі. А вось у жылых дамах цяпло ўключыць, калі сярэднесутачная тэмпература паветра на працягу 5 дзён будзе ніжэй за 8 градусаў. 3 бочкі марыхуаны знайшлі праваахоўнікі на дачным участку ў Віцебскім раёне. Уладальнік гэтых запасаў, 45гадовы віцяблянін, сцвярджае, што раптоўна наткнуўся на канапляную плантацыю на Шуміліншчыне. Сабраў ураджай, высушыў, запакаваў і прывёз на ўласную дачу. Партыя дурману звыш 30 кілаграмаў, самая буйная з выяўленых сёлета на тэрыторыі Віцебскай вобласці. На 45-летнего жителя областного центра милиционеры вышли в ходе оперативных мероприятий по раскрытию серии краж, совершенных в дачном поселке в Витебском районе. В ходе обыска на территории участка возле бани и были найдены 3 полиэтиленовые бочки по 50 литров каждая, в которых находились коробки с марихуаной. Общий вес наркотиков составил более 30 килограммов. Это самая крупная партия марихуаны, выявленная в области с начала года. Сотрудникам мужчина рассказал, что плантацию конопли он якобы случайно нашел в Шумилинском районе. У адносінах віцябляніна ўзбуджана крымінальная справа за незаконны абарот наркотычных сродкаў. Больш за 100 літраў кантрафактнага алкаголю канфіскавалі ў віцябляніна. Акцызныя маркі на бутэльках адсутнічалі. Мужчына патлумачыў, што ўсё спиртное набыў у Маскве. Быццам бы прадаваць алкагольныя напоі не збіраўся, планаваў адзначыць дзень нараджэння ў вялікай кампаніі. Аднак праваахоўнікі, уважліва разгледзеўшы этыкеткі, прыйшлі да высновы, што алкаголь кантрафактны, і канфіскавалі больш за 200 бутэлек сумнеўнай вадкасці. Было установлено, что имеются признаки подделки. Отсутствует наименование, отсутствует крепость. При изучении состава отсутствует указание на то, что с какого материала сделан. В данном случае спирт. Физические лица могут перевозить и хранить не более 5 литров алкоголя, не маркированного в установленном порядке акцизными марками Республики Беларусь. За нарушение этой нормы предусмотрена административная ответственность, штраф в размере от 10 до 100 базовых величин и конфискация алкогольной продукции, превышающей допустимое количество. Если речь идет о перемещении, хранении или торговле заведомо фальсифицированными алкогольными напитками, то штрафные санкции увеличиваются уже от 100 до 200 базовых величин. Канфіскаваны алкаголь зараз знаходзіцца на экспертызе. Хутчэй за ўсё яго чакае утылізацыя. А прадпрымальнага віцябляніна штраф за адміністрацыйнае правапарушэнне. Арт-цэнтр Марка Шагала прадставіў міжнародны мастацкі праект «Трэцяе цячэнне». Сваю назву ён атрымаў у гонар музычнага напрамку, які аб'ядноўвае класіку, джаз, традыцыю і імправізацыю.
Першая выстава адбылася ў мінулым годзе, была прысвечана жанру партрэта. Сёлетняя прапануе даследаваць пейзаж. Тэма абрана знакавая карціна Клода Мане «Уражанне ўсход сонца», з якой пачалася новая эпоха ў падыходзе да жанру. Работы здесь разные, но, тем не менее, их объединяют какие-то тенденции понимания, тенденции интерпретации, и мы видим совершенно разный подход. Фактически у нас получается не выставка просто картин, но выставка тех личностей, тех художественных миров, в которых находятся наши участники. Выставка, она, мне кажется, помогает зрителю просто оценить происходящее. То, что художнику современному это и очень важно, и ценно, что сейчас не время открытий, а время просто осознать, где мы находимся, что мы делаем, для чего мы это делаем. Мэта проекта «Трэцяе цяшэнне» – даследаванне традыцыйных жанраў жывапісу. Сёлета шукалі адказы на пытанні, якім можа быць сучасны пейзаж – акадэмічным, свабодным, умоўным, абстрактным, пейзаж як выява прыроды, пейзаж памяці ці пейзаж, які не існуе. Свае меркаванні ў выглядзе творчых работ выказалі мастакі з Беларусі, Расіі і Латвіі. Наведаць больш за 100 краін і абагнуць зямны шар. Такія планы ў дваіх расіян, якія падарожнічаюць на бамбукавых веласіпедах. На шляху да сваёй мары пілігрымы з Санкт-Петербурга зрабілі прыпынак у Полацку. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Александр – професійны падарожнік, гід, альпініст і чэмпіён Расіі па турызме. У яго актыве 50 узыходжанняў на самыя высокія вяршыні свету. У кругасветным падарожжы на велосипедзе ён бачыць не толькі прыемнае бавенне часу, а і папулярызацыю турызму. Хочу показать то, что путешествовать и двигаться по миру можно, не имея особых средств, просто желание и силу. Бамбуковые рамы на велосипедах для подорожников зрабіў питерский майстар. Бамбуковые кони и модели не только эксклюзивные, а так само легкие и привабные. Это легкий материал, один из лучших в мире для производства велосипедов, как говорит наш мастер Кирилл. И он, этот материал, гасит нагрузки, гасит вибрации, и нам по дорогам достаточно приятно ехать, передвигаться. Вандроўнікі ў дарозе ўжо 2 тыдні. Стартавалі з Петербурга, праехалі Пскоўскую вобласць. Зараз іх маршрут пролягае праз Беларусь. З Полацка падарожнікі адправяцца ў Мінск, потым пабываюць у Польшчы, Германии, Чехии, Австрии и Словакии. В конечном итоге мы уйдем на Испанию и через Гибралтар пересекем и отправимся в Африку. В Африке по часовой стрелке объедем до Танзании, поднимемся на вершину Африки Килиманджаро и отправимся в арабские страны. Объедем арабские страны, отправимся в азиатские страны, проедем Индию, ну там завернем в Китай, в Индонезию и оттуда полетим в Австралию и уже оттуда полетим в Южную Америку и потихонечку поднимемся вверх на Аляску. Велатурыстаў не палохаюць ні адлегласці, ні ўмовы надвор'я, ні стомленасць. Да цяжкага падарожжа яны гатовы і маральна, і фізічна. Падчас кругасветкі Александр і Константин маюць намер атрымліваць максімум задавальнення і станоўчых уражанняў. Артур Смолякоў, Любоў Саўко, Сергей Залынскі. Навіны Полацк. Баскетбольная восень у краіне набірае абароты. Сёння ў Віцебску стартаваў фінал 4 Кубак Рэспублікі Беларусь сярод мужчынскіх каманд. Квартэт склалі Смокі Мінск, Берэсфен, Гродна 93 і Віцебскі Рубон. У першы дзень на паркеце цэнтральнага спартыўнага комплексу адбыліся паўфіналы. А заўтра пройдуць паядынкі за бронзу і золата. Уваход на гульні свабодны. Для зручнасці балельшчыкаў, якія не змогуць трапіць на гульні, Беларуская федэрацыя баскетбола арганізуе онлайн-трансляцыі ўсіх паядынкаў. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці воблачна з праясненнямі, на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы. Вецер паўднёва-заходні 5-10, месцамі парыва да 15-20 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 3-8, днём 8-13 градусаў вышэй за 0. У Віцебску ноччу без істотных ападкаў, раніцай і днём кароткачасовы дождж. Тэмпература паветра ўначы плюс 3-5, днём 8-10 градусаў вышэй за 0.